Захад 2025 – першыя манеўры такога тыпу пасля 4гадовага перапынку. Афіцыйна ў манеўрах бяруць удзел больш за 13 тысяч вайскоўцаў. Украінская выведка кажа пра 16 тысячаў, а літоўская ацэньвае агульную колькасць жаўнераў на 30 тысячаў. Для параўнання, у Захадзе 2021 былі каля 200 тысяч вайскоўцаў. На гэтым фоне беларускі начальник генштабу Павел Муравейко спрабуе зняць напружанне. Все мероприятия, которые мы проводим, проводятся на значительном удалении от наших южных и западных границ. Более того, наше учение не направлено против какой-то конкретной страны и стран и является мероприятием подготовки к выполнению задач по предназначению. Асноўныя захады праходзяць на палігонах вакол Менску, у Маскоўскай і Ленінградскай вайсковых акругах, Калінінградзе, Арктыцы, на Балтыйскім і Баранцавым морах. Галоўны элемент вучэнняў – імітацыя выкарыстання ядравай зброі. А таксама адпрацоўванне разгрому дыверсійных групаў і вядзення абарончых баёў. У першы дзень вучэнняў, напрыклад, абаранялі Калінінград. У НАТО гэта разглядаюць як трэнаванне магчымай атакі на Сувальскі калідор. Тым не менш, беспасярэдніх пагрозаў для сябе краіны Балтыі не бачаць. Ацэнка застаецца ранейшая. Вучэнні Захад 2025 значна меншыя паводле маштабу у параўнанні з папярэднімі захадамі, што прайшлі ў 2017 і 2021 годах. Мы можам сказаць, што гэтыя вучэнні ніякім чынам не пагражаюць бяспецы краінаў нашага рэгіёну. Украіна ж не выключае рызыкі правакацыяў. Наземнай аперацыі, адпаведна, супраць Польшчы ці Літвы не будзе. Магчымыя далейшыя правакацыі. Могуць залятаць беспілотнікі, адбывацца кібератакі, дыверсіі, падпалы, выведная праца. Тым больш, паводле украінскай выведкі, на гомельскі радыёзавод, дзе могуць збіраць дроны «Шагет», прыехалі іранскія ракетчыкі, нібыта рыхтаваць вучэбныя пускі. На гэтым фоне Польша ўзмацніла бяспеку і паралельна праводзіць свае вучэнні «Жалезны абаронца», а таксама сцягнула да беларускай мяжы 40-тысячны вайсковы кантынгент. Жыхары ж краіны-суседкі не хаваюць трывогі з нагоды магчымага абвастрэння сітуацыі. Трошки страшновато, але ж тут вакол войска, памежная служба, паліцыянты. Тут я адчуваю сябе ў бяспецы. Мы боимся, что будет далей. Але, вядома, мы таксама не можам упадаць у паніку, бо рэч не ў тым, каб увесь час баяцца. Трэба заставацца з пэўнай дыстанцыяй, спакоем, сур'ёзнасцю да ўсёй сітуацыі. Вучэнні Захад 2025 працягнуцца да 16 верасня. Галоўнае пытанне – колькі расійскіх вайскоўцаў застануцца ў нашай краіне пасля іх завяршэння. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з нашымі экспертамі, госцьмі студыі Белсат Валер Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва ў нашай студыі. Спадара Валера, вітаем. Добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіра. Таксама Іван Ступак, вайсковы эксперт і былы супрацоўнік СБУ на відэасувязі. Спадара Івана, вітаю, добрый вечар, дзякуй, што таксама знайшлі час да нас далучыцца. Здравствуйте, спасибо за приглашение. Спадар Іван, напэўна, да вас першае пытанне. Выглядае на тое, што гэтае вучэнне ў Беларусі праходзіць досыць лагодна. Ці ў Киеве неяк инакш на іх глядзяць? Ну, пока действительно все проходит тихо, спокойно, кроме вот этих вот отдельных провокаций в виде неидентифицированных видеоматериалов, когда якобы в Калининграде были развернуты посреди автострады мобильные комплексы «Искандер» якобы в направлении стран Западной Европы. Вот единственное, что за последнее время было такое вот напряженное. Да, были моменты с техникой, зафиксированы фотографии с разными характерными тактическими обозначениями. Ну, кроме всего этого, никаких негативных моментов, слава богу, не происходит. Поверьте, мы в Украине никому не желаем, чтобы какая-либо другая страна Западной Европы испытала на себе все то, что мы прошли, вот, начиная с февраля 2022 года. Но для понимания, что ситуация может в любой момент перевернуться. Я напомню вашей уважаемой аудитории, что учения «Запад-2021» тоже прошли спокойно, ровненько, ничего не произошло вторжения. Но вот потом, когда уже в феврале 22-го начались учения «Союзная решимость», тогда они, конечно, и превратились в полномасштабное вторжение.
Раз ужо загаварылі пра гэтыя відэаздымкі з нібыта Калінінградскай вобласці, спадар Іван, ці не выглядаюць яны як фейкавыя, згенераваныя штучнай інтэлекцыяй? Не готов сказать. Я больше здесь даю пас ребятам, ну, людям, которые разбираются, которые могут проанализировать видео, найти несостыковки, найти моменты, которые выбиваются из общего ракурса. Ну, пока вот с того, что я увидел, действительно выглядит как настоящее. Ну, нужно, опять же, все проверять, смотреть, потому что вы абсолютно правы. Могут быть и дипфейки, и генерации искусственным интеллектом, поэтому на все нужно обращать внимание. Спадар Валер, складваецца ўражанне, што ў гэтых вучэннях толькі нібыта Расія нагнятае сітуацыю, а Беларусі, ну, ціха, мірна, спакойна, няма ніякіх такіх рэзкіх заяваў. З чым гэта вы звязваеце? Зашмат і так негатыўных наступствах у рэжыма было на гэтым тыдні? Ну, ввогуле, гэты намер трошкі збавіць тэмпературу, ён назіраецца ўжо некалькі месяцаў ад таго часу, калі Мінабароны Беларусі заявіла пра тое, што яны зменшаць маштабы гэтых вучэнняў і перамясцяць іх з заходняй мяжы ў сярэдзіну краіны. Сапраўды выглядае на тое, што Беларусі зараз не патрэбны нейкія абвастрэнні і не хацелася б ствараць нейкія правакацыйныя ўмовы, якія могуць прывесці да негатыўных наступстваў, асабліва ва ўмовах таго, што зараз паміж Мінскам і Вашынгтонам развіваецца такі гуманітарны перамоўны трэк, які вельмі важны для Мінска, канешне. Але гэта таксама і магчымасць пашырыць вось гэтую прастору для міжнароднай дзейнасці, разарваць тую міжнародную ізаляцыю, якая была створана пасля 2020 года. Тым не менш, вось, калі мы кажам пра тыя сцэнарыі, якія адпрацоўваюцца падчас гэтых вучэнняў, гэта, вось, напрыклад, імітацыя прымянення ядравай зброі, ракет «Арэшнік», відавочная мэта якіх, ну, в прынцыпе, запалохаць суседзяў Беларусі. Спадар Іван, як вы лічыце, ці удалося Расіі і Беларусі запалохаць суседзяў гэтымі вучэннямі? Так, ну, скажу осторожно. Возможно, все-таки, я думаю, удалось, потому что мы видим, какое есть напряжение в Польше, какое количество войск перебрасывается, мы видим, как НАТО все реагирует, то есть не просто наблюдает, а действительно реагирует, и перебрасывается авиация, и в страны Балтии, и закрывается граница, колючая проволока, и новые решения о том, что будем минировать совместную границу. То есть действительно, скажем так, всполошили страны Западной Европы, без преувеличения. Но давайте я вам два слова буквально скажу за вот этот орешник, которым тефлоновый диктатор Республики Беларусь пытается всем угрожать. Что такое орешник? Да, в ядерном исполнении это страх, ужас, это Хиросима, Нагасаки умножено, не знаю, там, на 10, на 25. Но в неядерном исполнении, чтобы вы просто понимали, вот эти вот 36 зарядов, на которые раскрывается сам этот комплекс орешник, они по результатам, когда прилетают, я разговариваю с специалистами, которые видели прилет, да, по городу Днепр, они говорят, каждый этот блочок, он по последствиям приравнивается, ну, эквивалентен разрыв стандартного артиллерийского снаряда 152 миллиметра советского образца. То есть 36 буквально артиллерийских вырв, вот этих вот воронок от прилета вот этого такого орешника, которым все хвастаются. Поэтому, еще раз, это больше медийное оружие. То есть это не оружие про войну, это больше про, извините, понты, но не больше. Спадар Валер, вось наладжваюцца гэтыя стасункі на лініі Вашынгтон-Менск. Ці мог увогуле Лукашенко ў гэтай сітуацыі проста адмяніць гэтае вучэнне альбо сказаць Владзіміру Пуціну: слухай, Володя, давай вось мы тут зараз наладжваем адносіны з амерыканцамі, не хачу тут злаваць, і так як бы палякі ўжо зачынілі мяжу, давай можа правядзем іх проста ў Расіі дзесьці. Я не думаю, што гэта было магчыма, таму што гэта запланаваныя вучэнні, і ўсё ж такі Лукашенко ніякім чынам не адмаўляецца ад сваёй ролі саюзніка Расіі, у тым ліку ў агрэсіі супраць Украіны. Ён падкрэслівае гэта, што мы выконваем свае саюзнікскія абавязацельствы. Моя версія такая, што ўсё ж такі гэтая тэма з тым, каб скараціць маштаб вучэнняў і перанесці іх у сярэдзіну краіны, гэта быў пэўны жэст на адрас захаду, але пры гэтым нават амерыканцы падкрэсліваюць у сваіх каментарах, што яны не будуць спрабаваць ніякім чынам адцягнуць Беларусь ад Расіі. То бок яны, ну, так бы сігналяць, што яны паважаюць той фармат адносінаў, які на сённяшні дзень склаўся паміж Мінскам і Масквой. Я думаю, што гэта апраўдана, каб, ну, ніякім чынам не перапалохаць цяпер ужо Маскву, што гэтае збліжэнне, яно значна большае, чым, напрыклад, толькі гуманітарны трэк. А на ваш погляд, вось тое, што на гэтым тыдні акурат такі вызвалілі гэтых палітвязняў, ці гэта не спроба адцягнуць увагу ад гэтых вучэнняў вось гэтым гучным вызваленнем людзей?
Магчыма і так, але не думаю, што гэта такое супадзенне намеранае. Я думаю, што гэта найперш гатоўнасць Злучаных Штатаў зрабіць гэты крок, якога чакалі вельмі даўно, і Мінск таксама сігналізаваў пра тое, што яны чакаюць ад Вашынгтона рашэння па аслабленню санкцый. І пасля гэта будзе ўжо рашэнне пра вызваленне людзей. То бок гэта такая пакрокавая стратэгія, якая рыхтавалася досыць даўно, яшчэ ад чэрвеня, калі толькі Кіт Келах упершыню прыехаў у Беларусь, сустракаўся з Лукашэнкам. Вось гэта распачало гэты этап падрыхтоўкі да наступнага крока з боку Злучаных Штатаў. Спадарства прапаную таксама абмеркаваць яшчэ одно важнае здарэнне, якое адбылося акурат напярэдадні вучэнняў, залёт расійскіх дронаў у Польшу пасля масаванай атакі па ўкраіне, але спачатку паглядзім матэрыялы, які падрыхтаваў наш калега Вітаў Цівчык. Гэта сапраўды выключная дронавая атака. Гэта не наша вайна. Гэта вайна, якую Расія аб'явіла ўсяму вольнаму свету. Увага! У звязку з аперацыяй нейтралізацыі аб'ектаў, якія парушылі межы Польшчы, інфармуй службы пра дроны альбо месца іх падзення. 19 дронаў. У сераду расійскія беспілотнікі ўварваліся ў паветраную прастору Польшчы. У пятніцу падзея сталася прычынай склікання надзвычайнага паседжання Рады бяспекі ААН. Яны спрабавалі пацэліць у польскія дамы. Гэта адзін з іх у вёсцы Вырыкі ва ўсходняй Польшчы. Расійская Федэрацыя сцвярджае, магчыма, гэта не былі расійскія дроны. Вось доказы, у тым ліку расійскія знакі на частках дрона. На шчасце, у выніку атакі ніхто не пацярпеў. Адметна, што адзін дрон упаў у Лодзінскім ваяводстве за 300 кіламетраў ад усходняй мяжы. У Мазовіі беспілотнік злакалізавалі на тэрыторыі вайсковай часткі, даведалася радыё РМФ-ФМ. Глава дипломатии ЕС Кая Каллас, не дождавшись официальных выводов, уже поспешила сделать громкие заявления о якобы преднамеренном нарушении польского воздушного пространства, продвигая свой излюбленный тезис об инвестировании в оборону Европы, то есть продолжение ее милитаризации. Збіць расійскія дроны, якія ў тым ліку заляталі з беларускай тэрыторыі, польскім лётнікам дапамаглі галандскія, італьянскія і нямецкія сілы. Сваёй дапамогаю пахваліўся і Генштаб Беларусі. Наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной радиолокационной обстановке дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Інфармацыю пацвердзіў кіраўнік Генштабу збройных сілаў Польшчы. Генерал Веслаў Кукула у інтэрв'ю ТВН-24 назваў гэта нечаканасцю. Дроны ўварваліся ў Польшчу падчас чарговага масаванага абстрэлу ўкраіны. Каб усвядоміць маштаб агрэсіі, дастаткова паглядзець на гэтую мапу, падрыхтаваную маніторынгавым праектам «Радар». У ноч, у якую на Польшу налетели 19 расійскіх дронаў, на Украіну налетели 400, плюс 40 ракетаў. Гэта не былі памылкі. Словы ж польскага міністра замежных справаў адносяцца да ранейшай заявы прэзідэнта ЗША наконт уварвання ў Польшчу. Гэта магла быць памылка, але тым не менш я незадаволены ўсім звязаным з гэтаю сітуацыяй. Спадзяюся, гэта ўсё неўзабаве скончыцца. Адначасова ЗША запэўніваюць у падтрыманні Польшчы. Злучаныя Штаты раюцца з Польшай да іншымі хаўруснікамі НАТО ў межах 4-го артыкулу Паўночна-Атлантычнага пакту. І будзьце ўпэўненыя, мы абаронім кожны сантыметр тэрыторыі НАТО. Пасля атакі дронаў Польшча пастанавіла стварыць беспілотную зону на мяжы з Беларуссю. А генеральны сакратар НАТО Марк Рута заявіў, альянс узмоцніць свае ўсходнія межы з дапамогаю дацкіх, нямецкіх і французскіх самалётаў. Вітаў Цівчык, Белсат. Спадар Іван, што вы думаеце пра гэтыя дроны? Як яны залетели на территорию Польши? Смотрите, есть большая волна идет с Российской Федерации о том, что якобы эти беспилотники, они были подвержены влиянию украинских средств радиоэлектронной борьбы, и только из-за этого они залетели на территорию Республики Польши, и вот этот весь шум поднялся только из-за этого. Но скажу вам так, да, радиоэлектронная борьба, рэп, он действительно может влиять на беспилотники, и мы пытаемся это делать, мы пытаемся сбивать их с курса, подменяем координаты.
Но как только беспилотник выходит из зоны действия этой вот сети радиоэлектронной борьбы, он снова ложится на прежние координаты и отправляется дальше в исходную точку, куда ему было назначено. Здесь беспилотники пролетели в некоторых моментах несколько сотен километров, прежде чем упали. Поэтому с вероятностью 99,9% это были умышленно направлены беспилотники в направлении Республики Польша. Какие цели они преследовали? Первое, самое главное, это разведка. Я не говорю сейчас про медийную составляющую, я говорю больше про разведку. Российская Федерация 100% наблюдала издалека, как системы противовоздушной обороны НАТО реагируют, какие радары включаются первые, вторые, третьи, как идет обмен информацией между наземными службами, как информация, насколько быстро передается на аэродромы боевой авиации, в какой последовательности они поднимались, с каких аэродромов, какие самолеты, как быстро смогли найти эти цели. То есть масштабный комплекс информации Российская Федерация получила. И последнее. Есть два больших пояснения, почему Республика Польша не сбивала эти беспилотники. Первое — это политическая составляющая. Например, в Варшаве, в Брюсселе, в Вашингтоне есть какая-то неофициальная договоренность не сбивать, не начинать Третью мировую войну. Вариант? Вариант. И вторая опция — это техническая. Беспилотники сделаны из очень низкосортных материалов. Это пенопласт, это картон, это легкий пластик. Летят очень низко, летят очень медленно, и у Республики Польша банально нет возможности выявлять вот такие беспилотники, поэтому они так далеко и пролетели. Я хутчэй пагаджуся з другой версіяй, якую вы агучылі. Спадар Валер, на ваш погляд, вось мы азнаёміліся з рэакцыяй Менску і Масквы, і Лукашенко ў тым ліку апраўдваўся, што яны спрабавалі папярэдзіць палякаў і літоўцаў і збівалі. Чаму яму давялося? Няўжо ён не ведаў, што Расія запускае гэтыя дроны? Ну, мы дакладна не ведаем, ці ён ведае пра гэта ці не, ці ў той момант ведаў ці не, але важна тое, што упершыню за працяглы час беларускі бок зрабіў пэўныя крокі дзеля таго, каб дыстанцыравацца ад гэтай сітуацыі. Па-першае, это самыя папярэджанні літоўскаму і польскаму боку на гэтыя спробы самыя спробы збіваць гэтыя беспілотнікі. Ну і таксама такія даволі паспешлівыя паведамленні ад Міністэрства абароны пра тое, што мы бачылі, мы папярэджвалі, пацверджана таксама польскім бокам. Яно паказвае, што Беларусі вельмі некамфортна ў гэтай сітуацыі. Яны не хацелі б быць часткай гэтай магчымай правакацыі. Пры гэтым я нагадаю, што Беларусь сама і беларуская паветраная прастора вельмі часта церпіць ад таго, што туды залятаюць расійскія дроны. Неаднойчы гэтыя дроны перасякалі ўсю тэрыторыю Беларусі, даляталі да Латвіі, да Літвы, і нават у самім Менску падаў беспілотнік. То бок пагроза ёсць, гэту пагрозу спрабуюць сцішыць нейкім чынам у інфармацыйнай прасторы, але тут зноў жа в гэтым геапалітычным кантэксце, в кантэксце рэгіянальнай бяспекі для Мінска было важна дыстанцыравацца ад гэтага інцыдэнта і не пакідаць там ніякіх адбіткаў пальцаў. Я спадзяюся, што гэта проста памылка, заявіў Дональд Трамп. Чаму, на ваш погляд, досыць стрыманая была рэакцыя Дональда Трампа на залёт гэтых дронаў? Я думаю, Дональду Трампу даволі складана манеўрыраваць у гэтых умовах, калі Расія раз за разам, Пуцін, найперш як яго такі досыць блізкі партнёр, парушае свае словы, парушае абяцанні, не слухаецца, так бы мовіць, нейкіх нагадаў з боку Трампа. Таму ён знаходзіць сябе зараз такой дыскамфортнай палітычнай сітуацыі, што тое, што ён робіць, не спрацоўвае, і фактычна яму даводзіцца, спрабуючы не выбудаваць нейкія новыя напружанні з Расіяй, такім чынам прымяншаць значнасць гэтай пагрозы. Але, канешне, гэта не памылка, гэта ўяўная пагроза, і то, як адрэагавалі розныя сілы, у тым ліку Польшча, вельмі важная рэакцыя на гэты інцыдэнт. Спадар Іван, задзейнічалі 4-й пункт НАТО, ці гэтага таксама дабівалася Расія? Нет, ни в коем случае. Еще раз, у Российской Федерации, кроме медийной составляющей, еще раз, была вот эта сугубо техническая сторона, разведывательная сторона, проанализировать, посмотреть, но вот эта 4-я статья, даже если была 5-я, 5-я статья автоматически не подразумевает начало боевых действий. Да, подразумевает консультации. Вот сегодня
имеем конец недели. И что? Есть какая-то реакция? Нет никакой реакции вообще. Да, даже, например, сегодня мы видели, как на территории Румынии пролетал российский беспилотник. И что сделали румынские ВВС? Они просто его сопроводили, убедились, что он снова вернулся на территорию Украины. Они выдохнули с облегчением, вытерлись и сказали «слава богу», и вернулись на свою авиационную базу. Поэтому еще раз, ничего, к сожалению, не меняется. И вот буквально два слова еще за позицию Дональда Трампа. А что ему сказать? Он, если признает, что это была умышленная атака Российской Федерации, от него будут ждать какие-то новые действия. То есть не просто признать, что да, они умышленно нарушили. Так что дальше делаем? Мы объявляем войну, мы закрываем наше представительство в Российской Федерации, мы передаем еще больше вооружения Украине или странам НАТО. Поэтому самая легкая позиция у господина Трампа — сделать вид, что ничего не произошло, взять очередную паузу в 2-3 недели и так сделать по 2-3 раза в надежде, что это все забудется и не придется принимать каких-то неприятных решений. Спадар Валер, Польша закрыла мяжу з Беларусю. Зрабілася гэта магчымым менавіта за конт таго, што на тэрыторыі Беларусі распачаліся гэтыя вучэнні «Захад-2025». Аднак, канешне, залёт дронаў у пэўным ступені запэўніў рашэнне Варшавы гэтую мяжу зачыніць. На ваш погляд, вось гэта было чакана, в прынцыпе, і раней, таму што і Дональд Туск, і іншыя прадстаўнікі польскага ўраду заяўлялі, што рана ці позна яны могуць гэта зрабіць. А ці стала гэта нечаканым для Александра Лукашэнкі? Упершыню гэтая тэма падымалася яшчэ ў 23-м годзе, калі быў марш Прыгожына, і тады сапраўды разглядалі такую магчымасць, але Прыгожин загінуў, пагроза знікла, і ад таго часу фактычна гэтая тэма так наўпрост не падымалася, хаця мы памятаем, што прэзідэнт Дуда ездзіў у Кітай, ён сустракаўся з кіраўніцтвам і намякаў на тое, што штосьці падобнае можа здарыцца. Але зараз я б сказаў, што падставаў, такіх грунтоўных падставаў менавіта для такога сур'ёзнага рашэння, як блакіраваць цалкам, устанавіць блакаду на мяжы з Беларусю, не хапае. То бок фармальная нагода для гэта магло быць арышт з гэтага польскага манаха Гавела, але нават пры гэтым я б сказаў, што гэта такая вельмі перабольшаная рэакцыя на гэта. Дроны прыляцелі ўжо пасля гэтага рашэння. Самыя вучэнні рыхтаваліся ва ўмовах такой досыць прыцішанай ўсё ж такі камунікацыі, не было такіх пагрозаў значных. Зноў жа, Мінск зрабіў з гэтыя свае рашэнні, каб адсунуць пагрозу ад заходніх межаў. То бок на сённяшні дзень не выглядае гэта як прапарцыйная рэакцыя на тыя падзеі, якія здарыліся ў Беларусі, нават у рамках вучэнняў. Болей за то, мне здаецца, што Польша такім чынам ускладае ціск больш не на Мінск, а на саміх сябе. Таму што на сённяшні дзень гэта такая найбольш важная магістраль, якая злучае Еўразію і еўрапейскі звяз, і зараз яна перакрытая. З пункту гледжання інтарэсаў беларусаў, нашай мабільнасці, гэта, конечно, вельмі кепская навіна, бо і так была вельмі кепская сітуацыя, вельмі складаная для беларусаў у сэнсе перамяшчэння. Зараз гэта робіць ў разы проста больш складаным. Наколькі гэта нашкодзіць рэжыму, вельмі складана сказаць. Што гэта нашкодзіць людзям, гэта дакладна так. Спадар Іван, не так даўно для праграмы «Прасвет» акурат з вамі размаўлялі пра шпіёнскі скандал, і тут усё як бы у сувязі з тым, што выкрытая вось гэтая сетка шпіёнаў у Еўропе беларускага КДБ. Ці гэта робіць нейкі удар вось па рэжыму ў Менску, на ваш погляд? Ну, это ограничивает какие-то возможности. Но смотрите, да, всегда в любой стране, в любой момент времени, когда выявляются сетки шпионов, неважно чьи, сторона, где были выявлены шпионы, она всегда проводит так называемый after-action review, то есть работа над ошибками. Какую информацию сторона противная получила от этой стороны, да, в данном случае проанализировать, а что белорусский шпион, да, вот эта сетка, что они могли получить, или они просто находились в режиме стендбай и ничего не делали. Или они пытались наладить какие-то экономические контакты для того, чтобы обходить санкции, и никаких секретов они не получили. Или они работали только, например, санкционку ввозить, да, условно, там, не знаю, там, сыр и пармезан для семьи Лукашенко. То есть нужно проанализировать, что это было. Но в любом случае, если нет сетки шпионов, ее придется делать снова. А это время, это усилия. И не забывайте, что в один момент времени, в текущий, многие сети, многие отдельные люди, там, если мы говорим за белорусское КГБ, за российскую СВР, они могут находиться под разными этапами наблюдения,
проведения и на разных этапах реализации этих всех оперативных задумов и до момента задержания.